У школах раёна пачалі працу летнія лагеры. У гэтым годзе адпачынак арганізаваны ў маленькіх групах у адпаведнасці з усімі санітарнымі правіламі, а большасць заняткаў праводзяць пад адкрытым небам. У сярэдняй школе нумар 4 горада Шклова на гэтым тыдні пачаў працаваць аздараўленчы лагер дзённага знаходжання пад назвай «Марская хваля». Название не случайно. Все мероприятия, они приурочены, имеют морскую тематику. Это и пиратская вечеринка, и квесты различные, и мастер-классы с изготовлением различных морских обитателей. Эпідабстаноўка ўнесла свае карэктывы. Калі раней праграма была насычана разнастайнымі сустрэчамі, экскурсіямі, паходамі, то цяпер мінімум кантактаў. Праца ў невялікіх групах з аднымі і тымі ж педагогамі. Аднак хлопчыкам і дзяўчынкам ёсць чым заняцца. Мы создали малочисленные отряды, по 10 человек в каждом отряде, они занимают различные помещения. Все мероприятия проходят на улице, на свежем воздухе. Ну и частое мытье рук, обработка помещений, дезинфекция, ну и здоровое питание, здоровый сон. Все это способствует тому, чтобы наши детки оставались здоровыми. І сапраўды, у лагеры вельмі цікава. Да прыкладу, мы сталі сведкамі захапляльнага квеста. Сегодня у нас была квест-игра. Мы искали потерянный праздник. Детям вообще это очень нравится. Они разгадывали кроссворды, играли, бегали, веселились, размыливали мыло. Было задание размылить мыло, и там был ключик, и они должны были найти. Потом тролль у нас потерял следы. Мерапрыемства атрымалась вельмі яркім якраз для сучасных дзяцей, і водгукі не прымусілі сябе чакаць ад галоўных удзельнікаў. Дома нечего сидеть, надо идти в лагерь, веселиться, играть с детьми, новых друзей найти. Что здесь в лагере интересного? Ну, там квесты всякие, конкурсы проводить. Я себе нашла друзей. А вось для старшакласнікаў ёсць магчымасць не толькі цікава правесці час, але і зарабіць на кішэнныя выдаткі. Лагер працы і адпачынку — гэта папулярны сярод школьнікаў спосаб правесці першы месяц лета. Менавіта такі лагер вось уже шмат гадоў запар працуе на базе сярэдняй школы ў аграгарадку Фашчаўка і карыстаецца вялікай папулярнасцю. Основная цель нашего лагеря – это помощь хозяйству в тех работах, которые нам предоставляют. То есть на сегодня у нас мы работаем по покраске забора. Ну и вот договаривались мы, что будем делать видовую прополку сельхозкультур. Наш лагерь, кстати, уже вот на протяжении последних 7 лет существует, действует. И буквально каждый год дети вот в таком составе, то есть 15-12 человек, ходят с удовольствием, потому что, кроме трудовых работ, у них завтрак, обед, полдник. Поэтому, кроме трудовой работы, они еще могут поправить свое здоровье. Як ужо сказана вышэй, многія хлопчыкі і дзяўчаты прыходзяць у лагер, каб зарабіць. Але ж гэта пахвальна, таму што падлеткі вучацца атрымліваць грошы і разумеюць, што проста так нічога не даецца. Ну, мне нравится работать, я не люблю сидеть без дела. В лагерь я пошла, потому что я хочу провести летние каникулы с пользой, заработать денег. И отдых есть, конечно, и покормят вкусно. У цэлым у раёне арганізавана работа 12 лагераў, якія наведвае больш за 200 хлопчыкаў і дзяўчынак розных узростаў. А на наступным тыдні ўжо адкрые свае дзверы загарадны лагер «Космас».